Захапляцца паэзіяй і рабіць першыя спробы Міхал Бараноўскі пачаў у студэнцкія гады. Па словах творцы, паступова гэта справа зацягнула. Кніга «Волумен 3» складаецца з 4 раздзелаў, у якіх аўтар спрабуе знайсці аптымальныя для сябе формы выказвання. Па ліку гэта ўжо трэці паэтычны зборнік Міхала Бараноўскага. Я не асабліва люблю постмадэрновыя гульні ў вершах, але ў назве якраз таки сабе гэта дазваляю. І назва робіць невялікую адсылачку да слова «скрутак», у якіх раней захоўваліся старажытныя творы, папірусы, скручваліся, і так яны пад нумарамі і выходзяць. На сваёй прэзентацыі Міхал Бараноўскі расказаў пра працэс стварэння кнігі «Волумен 3», пра свае эмоцыі падчас працы над ёй. На святочны вечар завіталі сябры, калегі і аматары творчасці аўтара. Як толькі яна выйшла, я прыдбаў яе, адразу прачытаў, ехаў на працу і чытаў у аўтобусе. Гэта было вельмі захапляльна. Гэта непасрэдны зборнік выклікаў у мяне шмат эмоцый. Да дрыжыкаў прабіралі пэўныя вершы, асабліва вершы недробнай формы. Все ж таки гэта не зусім маё. Там асобны ёсць раздзел такі хоку, хайку, так, беларускія. Але вялікія вершы, гэты цыкл, першыя некалькі раздзелаў, яны проста мяне ускалыхнулі маё сэрца, маю душу. Падчас прэзентацыі прагучалі вершы са зборніка, а таксама аўтарскія песні пад гітару. Напрыканцы мерапрыемства адбылася аўтограф-сесія.